Ну што, мір? Узняла Веранічка цікаўны носік панамкі на малодшага браціка і працягнула на адкрытай пухкай далоньцы зіхатлівае цуда, шакаладнае яечка ў залатым фанціку. Трымай вось, гэта мне падарыла хросная на Вялікдзень, але я пачастую цябе. Здавалася, адразу ухапілася б ручаня хлопчыка за цукерку. Толькі нечакана суціжыўся рухавы хлопчык, ярчэй загарэліся зоркі і скрынкі вочкі, хутчэй забегалі вакол залатога кружочка, што апошні яшчэ больш зазіхацеў залатым шалупеннем фанціка. Міжволі, паклаўшы сваю далоньку пад далоньку сястрычкі, каб падтрымаць, каб не скацілася, не збегла залатое яечка, ужо не трымаў хлопчык аніякай крыўды на сэрцы. Ужо запамятаў, як сястрычка хвіліну таму разбурыла складзеную ім у пясочніцы салдацкую крэпасць вежу, толькі дзеля таго, каб накарміць ляльку кашай малашай. Астыла ўсялякае жаданне не гуляць з Веранічкай, бо сагрэлася далонька, што сподачкам легла пад кубачак дзвюх далонек сястрычкі. А залатое яечка каталася з бачка на бачок, святочна усміхалася чырвонымі банцікамі. І не маглі не страляць зоркія вочкі, не сачыць за кожным рухам, за кожнай зіхацінкай казачнага цуда. Здавалася, так і стаялі б два грыбочкі чалавечкі, яшчэ хвілінку, такія спакойныя, мірныя, дружныя. Толькі нехта добрым, як у казцы, голасам уміг ажывіў рабят. Што ж там такое знайшлі, не падзеліцеся? Мудра усміхаючыся у густыя беласнежныя вусы, сядзеў на лавацы ля пясочніцы незвычайны дзядуля. Так, незвычайны, быццам сатканы з сонечнага святла, пінжачок пераліваўся, блішчаў, усеяны залатымі кружочкамі, падобнымі на тую велікодную цукерку яечка. О, глядзі, а ў дзядулі многа такіх, і да таго ж самі па сабе трымаюцца, заўважыў Мікітка, і пабеглі два грыбочкі на голас, не разлучаючы далонек, дзе таілася залатое яечка. А калі апынуліся бліжэй да лавачкі, то гледзелі: на дзядулевым пінжаку ззяюць залатыя круглыя пласціначкі. Адкуль у вас, дзядулечка, столькі залацінак? Раз, два, тры, пяць, 10. Пальчыкам з вольнай далонькі пачаў лічыць Мікітка. О, мой даражэнькі, гэта залацінкі перамогі. А якой перамогі? Напэўна, вялікай-вялікай, бо іх так многа ў вас, продолжила Веранічка, яшчэ вышэй узняўся цікаўны носік панамачкі і апала апошні ў скрыначку пясочніцы, а залатая макаўка галоўкі запесцілася па цёплай, вялікай, лёгкай далоні незвычайнага дзядулі. Мая дзяўчынка, вялікай перамогі, самай вялікай. І таму вялікая перамога падарыла вам столькі залацінак, бо яна вялікая? Таму, менавіта таму, лагодна, як само сонца, усё усміхаўся дзядуля, і залатыя іскрынкі ўпляталіся і ўпляталіся ў густыя белыя вусы. А ў нас вось такое яечка, таксама залатое, праўда, маленькае і толькі адно, мне хросная падарыла на Вялікдзень, а я перадарыла Мікітку, каб мы памірыліся. Уважліва паглядзеў дзядуля на раскрытую далоньку, і яшчэ больш іскрынак уплялося ва ўсмешлівыя вусы, іскрынак, замілаваных слязінак. І леглі дзве моцныя рукі на головы дзетак, дзве моцныя, лёгкія, леглі чароўным пакровам. Благаслаўляю вас, мілыя, запомніце, заўсёды трэба жыць у міры. Ведайце, мір — гэта і ёсць самая вялікая, самая моцная перамога. Расціце, вялікія і моцныя грыбочкі дзеткі, няхай цалуе вас у макаўкі ласкавае сонейка мірнай вясны. Захавайце ў міры наш зямны шарык, крохкі, як залатое яечка, але здольны умясціць у сабе вялікае сонца. Зачароўваў голас дзядулі, як самая добрая казка. І дзеткі паслухмяна падстаўлялі галоўкі, каб датыкнулася, пагладзіла лёгкая, моцная рука. Не адляталі, шчабяталі, як птушкі, радуючыся новай вясне, такія мірныя, дружныя, шчаслівыя. А велікоднае салодкае яечка мы хочам перадаць Перамозе. Дапаможаце, дзядуля? Вы, напэўна, яе самы добры сябра, калі яна вам удружыла столькі залацінак. Адзінагалосна адгукнуліся два чыстыя сэрцыкі. Няхай Перамозе, вашай сяброўцы, будзе салодка, дадаў Мікітка. Вось, вазьміце. Нібыта падштурхнула цуда самай добрай казкі. Апынулася велікоднае яечка ў кішэньцы дзядулевага пінжачка, само сабой, і незвычайны не адводзіў чароўнага мудрага погляду, не адымаў мяккай сілы сваёй лёгкай рукі ад галовак грыбочка. Салодка, салодка зліпаліся вочы ад залатых замілаваных слязінак. Спасі, Божанька, гэтых дзетак, гэта маленькае вялікае сапраўднае шчасце на свеце. Дай ім квітнець, красавацца, свяціцца, весяліцца, пець разам з вясной і Перамогай, разам з табой, творца любові, падацель жыцця і непераможнай сілы. Слабы, старэнькі, не слухаюць ногі, толькі чакаем вясну Перамогі, сціплую кветачку ў майскім букеце. Побач над ложкам, на даўнім партрэце хлопчык вясёлы, бязвусы салдацік, у шынялі прытуліўся да маці, школьнік чарашні, ад тых не старэйшы, хто ветэранам і песні, і вершы дорыць сягоння ў славу героям, светлай, вясновай, мірнай парою. Дома святкуе, не слухаюць ногі, болем скаваны з ваеннай дарогі. Радасць адзіная, сонейка свеціць, нібы медаль, зіхаціць на партрэце.